Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Гісторыя жаночых імёнаў. Мода на імёны пастаянна мяняецца, і так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначыць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет, свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імёнаў. Імя з каралеўскай выправай і баявым духам Станіслава гучыць горда, важка і адразу дае зразумець, яго уладальніца не з нясмелага дзесятка. Імя Станіслава мае славянскія карані і ўтворана з двух асноў – стан і слава. Такім чынам, яго даслоўны пераклад – стаць слаўнай, здабыць славу або тая, якая усталявала славу. У гісторыі Беларусі гэтае імя было шырока распаўсюджана, асабліва ў складзе Вялікага княства Літоўскага, з-за польскага ўплыву, дзе яно лічылася традыцыйным. Станіслава першапачаткова было мужчынскім імем. Яно часта сустракалася сярод беларускай шляхты, што спрыяла з'яўленню жаночай формы. Грувасткае імя Станіслава хутка ператвараецца ў кароткія і гучныя мянушкі. Стася, Слава, Славуня абоСтаня. Гэта не дзяўчына, якая будзе чакаць міласці ад лёсу. Яна сама творца свайго шчасця, сваёй славы. У ёй спалучаецца славянская адкрытасць з сапраўднай унутранай сілай і уменнем пастаяць за сябе і за тых, хто слабейшы. У яе амаль нязломны пазітыўны настрой. Няўдачы Станіслава ўспрымае як часовыя цяжкасці, а не трагедыю, і умее зараджаць сваёй энергіяй навакольных. Гэтае імя для дзяўчынкі, ад якой бацькі чакаюць яркага, прыкметнага і годнага жыцця. Цяпер яно сустракаецца вельмі рэдка. За апошнія 10 гадоў у Гродні зарэгістравана ўсяго адно імя Станіслава. Історія жіночих імен.